Сакрэты кніжных рарытэтаў. Аўтарскі праект Алеся Сушы пра скарбы хрысціянскай літаратуры і не толькі. Уявіце сабе, перад вамі унікальны рарытэт. Гэтая кніжка захавалася ў адзіным асобніку ва ўсім свеце, і гэта кніжка не проста сімвалічная, яна знакавая для беларускай культуры. Перад вамі самае першае выданне на сучаснай беларускай мове. Менавіта так гэтае выданне ўспрымаецца сучаснымі даследчыкамі, але пры гэтым для ўласна беларускай аўдыторыі яно застаецца невядомым. Не толькі таму, што яно захавалася да нашых дзён толькі ў адным асобніку, але і таму, што вось для шырокай аўдыторыі яно неяк шырока так вось і не прэзентавалася. Таму фактычна сёння мы вось тут у студыі Радыё Марыя маем прэзентацыю для шырокай аўдыторыі вось таго самага унікальнага і знакавага, самага першага беларускага ці беларускамоўнага выдання, пра которое мы можам казаць, што яно ўжо апублікавана вось на той самай мове, которой размаўляем мы з вами. Не на мове скарыны ці статутаў Вялікага княства Літоўскага, не на старабеларускай мове, не на царкоўна-славянскай, не на лацінскай, не на польскай ці нейкай іншай, а менавіта вось на сучаснай беларускай мове. Гэтая кніга датуецца 1835 годам, і што вельмі характэрна, важна для нашай аўдыторыі, гэта выданне падрыхтавана каталіцкім касцёлам. Вось такі, так бы мовіць, паварот. Вітаю, хвала Хрысту, шаноўныя слухачы і гледачы. Мы раскрываем перад сабою унікальныя рарытэты з беларускай мінуўшчыны, і сёння мы пагаворым пра выданне, которое хутка будзе адзначаць ужо 200годдзя з часу свайго апублікавання. Гэтая зусім невяліченькая кніжка, кніжка памерам 10 на 15 сантыметраў, вось як раней многія друкавалі свае фотаздымкі, памятаеце, альбо, ну от калі так яшчэ прыкінуць гэта фармат А6, это значыць чацвёртая частка звычайнага папяровага аркуша А4, вось такім невяліченькім фарматам, аб'ёмам у 24 старонкі ў 1835 годзе у Вільні, у дыяцэзіяльнай друкарні, каталіцкай біскупскай фактычна друкарні у Вільні выходзіць кніжка з польскай назваю. Можа, гэта і ёсць адна з прычын, чаму на яе не звярнулі ўвагу. Кніжка завецца, вось давайце зірнём на яе разам з вами, чытаем назву на вокладцы. Кrótkie zebranie nauki chrześcijańskiej dla wieśniaków mówiących językiem polsko-ruskim wyznania rzymskokatolickiego. Можам перакласці, даволі простая назва для перакладу, кароткі збор хрысціянскай навукі для сялян, якія размаўляюць на польска-рускай мове і належаць да рыма-каталіцкага веравызнання. Фактычна перад намі, як мы бачым, кароткі збор навукі – гэта катэхізіс. Катэхізіс для сялян, другое важнае слово, якія размаўляюць на нейкай польска-рускай мове, што за мова такая, мы зараз разбяромся, і належыць да рымска-каталіцкага веравызнання. Кніга, ну, скажам так, сапраўды выклікае некаторыя вось сумневы і, скажу адразу, спрэчкі сярод даследчыкаў, але як толькі мы яе адкрываем, мы чытаем увесь тэкст ужо напісаны не па-польску, а па-беларуску, хаця лацінкаю. Трэба згадаць, што ў цэлым у 19 стагоддзі амаль уся беларускамоўная літаратура – гэта кніжкі, асобныя творы, якія пісаліся амаль заўсёды менавіта лацінскім шрыфтам. У пераважнай татальнай большасці мы маем хоць творы Дуніна Марцінкевіча, каго не згадайце, да, з 19 стагоддзя, вядомы верш, который Паўлюку Багрыму прыпісваецца, альбо іншым так вядомым аўтарам таго часу, можам Каліноўскага згадаць ці Багушевіча, гэта ўсё лацінскі шрифт, але па-беларуску. Тут мы маем такі ранні варыянт польскага фактычна варыянта лацінкі, які быў адаптаваны для беларускага
маўлення да беларускай мовы. Безумоўна, на той перыяд мы маем вялікую і сур'ёзную праблему са статусам беларускай мовы. У расійскай імперыі выкарыстанне беларускай мовы было вельмі моцна абмежавана, фактычна не было магчымасці ні кніжкі друкаваць па-беларуску, ні навучацца, бо школ не існавала беларускамоўных, фактычна ніякую культурную ці грамадскую дзейнасць ажыццяўляць. І нават само слова беларускі, беларускія не было рэкамендаваным да выкарыстання, як вы памятаеце. Былі адмысловыя распараджэнні найвышэйшых дзяржаўных чыноўнікаў ажно да імператара аб рэкамендацыі выкарыстоўваць іншыя найменні. Мы памятаем, даволі аператыўна мяняецца найменні вось нашых усіх губерняў так званых у складзе расійскай імперыі, якія пачынаюць агулам называцца паўночна-заходнім краем замест Беларусі альбо Літвы, старых гістарычных найменняў, якія на гэтай зямлі існавалі ўжо даволі працяглы час. Вось перад намі кніга, якую не назвалі катэхізісам для сялян беларусаў ці катэхізісам беларускім. Кніга на польска-рускай мове. Такая вось сінтэтычная форма, яна якраз нам падказвае спробу, відаць, выдаўцоў знайсці нейкую форму для таго, каб абазначыць тую мову, якую нельга ці непажадана называць. Мы бачым, што кніга прайшла праз цэнзуру, апрача дазволу на друк з боку біскупа суфрагана Анджэя Бенедыкта Клангевіча у Вільні. Ён працаваў і вось на адвароце тытульнага аркуша мы бачым яго акурат дазвол на друк, абазначэнне, што няма нічога, што пярэчыць выданню. Вось словы «nihil obstat» на лаціне яны якраз і кажуць, што нічога не пярэчыць апублікаванню. Больш таго, біскуп тут далей таксама абазначыў, што гэты кароткі катэхізіс уключае здаровую і карысную навуку для прасталюдзінаў. Халопы ці прасталюдзіны маюцца на ўвазе якраз вось не шляхецкага і не мяшчанскага станаў, вось жыхары сельскай мясцовасці, якія размаўляюць вось на той самай, у двукоссі назовем польска-рускай мове. Гаворка ідзе пра беларусаў. Тут жа мы бачым таксама і атрыманне абавязковага дазволу цэнзара Кукальніка, які фактычна быў адным з найбольш актыўных супрацоўнікаў царскай цэнзуры у тым самым паўночна-заходнім краі. Працуючы ў Вільні, ён рэдагаваў, рэцэнзаваў і даваў дазвол на публікаванне фактычна ўсіх выданняў мясцовых, і акурат вось яго дазвол забяспечыў магчымасць апублікавання гэтай кнігі. Дата выдання 1835 год. Кніга вельмі цікавая. Мы да яе, канешне, асаблівую цікавасць маем і ў кантэксце разумення зместу, і ў кантэксце асаблівасцей, звязаных з, канешне, выкарыстаннем беларускай мовы. З апошняга, відаць, варта пачаць. Справа ў тым, што, паўтаруся, беларускамоўных выданняў на той час не існавала. 18 стагоддзе было перыядам сур'ёзнай такой трансфармацыі пісьменства, паступовай адмовы беларускай супольнасці ад выкарыстання старабеларускай мовы. Сапраўды, яна паступова занепадала, яшчэ працягвала там-сям выкарыстоўвацца, але пісьменства вось старабеларускае, яно безумоўна звужалася. І паступовае, так бы мовіць, звужэнне сферы выкарыстання старабеларускай мовы пры захаванні міжасабовых, то бок вусных стасункаў па-беларуску на такой жывой гутарковай мове, яно прывяло да таго, што ў 19-м ужо стагоддзі, калі выкарыстанне старабеларускай мовы, якая мела статус дзяржаўнай фактычна ў Вялікім княстве літоўскім, яно адышло у нябыт разам з самім Вялікім княствам літоўскім, то вось у патрэбе, напрыклад, запісваць фальклорныя нейкія тэксты. Мы памятаем творы тых жа філаматаў ці філарэтаў, которые таксама звяртаюцца ўжо, Яна Чачота можам згадаць, ці яшчэ каго, звяртаюцца да беларускага фальклору, то для фіксацыі гэтых тэкстаў выкарыстоўваецца ўжо жывая мова.
не старабеларуская з яе марфалагічнай, так бы мовіць, будоваю, а якраз зварот да максімальнай перадачы фонетычных асаблівасцей беларускай мовы. І вось перад намі літаральна першае выданне, асноўны амаль поўны аб'ём якога уключаюць тэксты на беларускай мове. І тэксты гэтыя мы бачым яшчэ толькі праходзяць перыяд станаўлення. Словы ў гэтай кнізе яшчэ не сістэмна пішуцца. Так, выкарыстаны польскі варыянт лацінкі, які выкарыстоўваўся і раней, яшчэ ў перыяд Рэчы Паспалітай. Некаторыя тэксты па-беларуску пісаліся вось гэтым жа варыянтам, ну так бы скажам, польскай лацінкі. Але прытым пры ўсім мы бачым тут ужо цэлы шэраг вельмі характэрных асаблівасцей беларускай мовы, хаця яшчэ часам непаслядоўна перададзеных. Ну, напрыклад, усім вядомая асаблівасць беларускай мовы як аканне. Аканне мы бачым вось амаль паслядоўна, хаця ёсць выключэнні. Ну, напрыклад, вось мы тут па суседстве бачым быць богом, у адным месцы напісана, у другім быў богам. У адным месцы цело, у другім цела. У адным грэхом, у другім за грахі. Ну, вось мы бачым такі цэлы шэраг паступовых спробаў перайсці на фанетычнае, да, то есть вот блізкае да гучання, фіксацыю ці перадачу, запіс слоў беларускай гаворкі. Адным словам, гэта выданне распачынае фактычна новую эпоху ў гісторыі беларускай кнігі. Вы ўявіце сабе, наколькі гэта важная кніга. Першае выданне на сучаснай беларускай мове. Першая кніга, якая апублікаваная друкам, і амаль поўны аб'ём гэтай кнігі складаюць тэксты на беларускай мове. Запомніце гэту дату, 1835 год, і мы бачым, што гэта катэхізіс каталіцкі для сялян-каталікоў. Кніга знакавая. І, дарэчы, сам па сабе факт выхаду гэтай кнігі стаў падставаю для многіх даследчыкаў сказаць, што ў гэты перыяд ужо адчувалася беларускасць касцёлу. Напрыклад, Вацлаў Ластоўскі пра гэта пісаў праз 100 гадоў пасля вось выхаду гэтай кнігі. Ён адзначаў, што вось выхад дадзенага выдання сведчыць нам акурат пра тое, што касцёл захоўваў сувязь з беларускай традыцыяй, з беларускай зямлёю і з беларускім народам. Іншыя аўтары, даследчыкі, ну, напрыклад, той жа Станкевіч, сучаснік Ластоўскага, адзначаў, што у мове ёсць асаблівасці і польскай, і рускай моваў, некаторыя, да, паланізмы прысутнічаюць, напрыклад, але пры гэтым мова даволі чыстая беларуская, больш характэрная для магілёўскіх беларускіх гаворак. Вось прыблізна так кажа вядомы даследчык. Мы сёння не можам дакладна лакалізаваць месца паходжання аўтара гэтай кнігі, ці рэгіён распаўсюджвання гэтага дыялекту беларускай мовы, які мы маем у кнізе. Пра аўтарства можна выказаць некалькі гіпотэз, але ўсё-такі кніга выйшла ананімна, без вядомага імені аўтара. Месца апублікавання, паўтаруся, Вільня, сталіца вось паўночна-заходняга краю і колішняга вялікага княства літоўскага. Калі мы звернем увагу на змест гэтай кнігі, што, я ўпэўнены, безумоўна, вельмі важна, то ў ім дамінуюць, як я сказаў, тэксты беларускамоўныя. Тут ёсць літаральна 2 польскамоўныя малітвы, мадлітва паньска і паздравенне панны Марыі. І вось гэтыя 2 малітвы, паздравенне панны Марыі і мадлітва паньска, яны фактычна з'яўляюцца такім выключэннем, бо малітва чыталася ў касцёле, чыталася ўсімі разам супольна, і, верагодна, польская мова была больш зручнай вось для такога масавага чытання для ўсіх ахвотных, і для каталіцкага духавенства, і для шляхты, і для мяшчан, і для сялян. Але ўсе астатнія тэксты напісаныя па-беларуску. Найбольш цікавы з іх гэта, уласна, катэхізіс, які займае першую частку, это літаральна 2/3 кнігі, ён увесь беларускамоўны. Таму катэхізіс. Далей мы маем справу з сімвалам веры, крэда, да? 10 божых запаветаў прыводзяцца, 5 касцёльных запаветаў альбо прыказанняў. Потым ідуць так званыя акты, яны тут так абазначаныя, гэта такі адвольны беларускамоўны сімвал веры, і ахвяраванне святой імшы. Завяршаецца выданне вельмі важным для беларускай літаратуры гімнам «О мой Божа, веру табе». Ён звычайна называецца уніяцкім гімнам і лічыцца адным з вось якраз ранніх беларускамоўных твораў,
якія былі пашыраны яшчэ ў 18-19 стагоддзях якраз ва уніяцкім асяроддзі, і гэта адна з першых фіксацый гэтага гімну. Ёсць больш ранняя, каля 1820 года яна пабачыла свет, гэта другая поўная рэдакцыя дадзенага гімну. У далейшым на яе арыентаваліся ўжо многія даследчыкі, перавыдаючы яе, якраз фактычна зрабілі класічным вось гэтую версію гімна «О мой Божа, веру табе». Перад намі фактычна такі зборнік, які мог быць у кожнага селяніна на руках, недарагі, неаб'ёмны, так, гэтую кніжку мог сабе дазволіць і небагаты селянін нават. На той час ужо тэхналогіі друку дайшлі да таго, што і вытворчасць таксама паперы і ўласна друк сталі даступнымі. Кніжачкі гэтыя распаўсюджваліся часам нават бясплатна паміж вернікаў, напрыклад, за грошы парафіі ці за грошы мецэната, мясцовага шляхціча, напрыклад. І гэта, канешне, вельмі характэрны працэс. Безумоўна, таксама трэба звярнуць увагу на пытанне, што ж гэта за кніга паводле яе паходжання, хто мог быць яе стваральнікам. На кнізе, як я згадваў, ніякага аўтарства няма, ёсць дазволы на друк цэнзара Кукальніка і таксама біскупа суфрагана Клангевіча. І, дарэчы, Клангевіча некаторыя даследчыкі нават палічылі магчымым аўтарам, бо іншых імёнаў няма, то паколькі вось біскуп піша, што гэты катэхізіс уключае карысную навуку для прасталюдзінаў, то, можа быць, ён якраз і складальнік, але ўсё-такі не. Найбольш верагодна, што гэта не больш, чым звычайны імпрыматур, дазвол на друк, узгадненне касцельнае на магчымасць апублікавання дадзенай працы. У той час, як сам біскуп, хаця і апекаваўся народнымі традыцыямі у касцёле, ўсё-такі не меў дачынення да падрыхтоўкі гэтай кнігі, амаль нішто нам пра гэта не кажа. Вось. Што тычыцца пра магчымае аўтарства, то ўжо ёсць некалькі гіпотэз, якія выказвалі беларускія і польскія даследчыкі. Сярод магчымых аўтараў называюць, напрыклад, Міхала Баброўскага як аднаго з таленавітых багасловаў, святароў і пачынальнікаў беларусазнаўства. Міхал Баброўскі быў вядомым уніяцкім святаром у першай палове 19 стагоддзя. Ён распачынаў сваю дзейнасць як даследчык навуковец. Пасля завяршэння Віленскага універсітэта ён там яшчэ працаваў і здзяйсняў шматлікія падарожжы па еўрапейскіх краінах, вывучаючы старадаўнія помнікі беларускага і царкоўнаславянскага і польскага і рознага пісьменства на нашых землях, рабіў апісанні і каталогі рарытэтаў беларускага паходжання ў бібліятэках, у тым ліку Ватыкана і іншых так еўрапейскіх цэнтраў. Вось, але Міхала Баброўскага хутчэй за ўсё мы назваць аўтарам гэтай кнігі не зможам. У 1830-х гадах ён, як раней уніяцкі святар і даследчык, быў, скажам так, складаным вельмі шляхам, прымушаны да прыняцця праваслаўя, прыняў і быў высланы ў Шарашова. З 33-го года, фактычна з 1833 года, Міхал Баброўскі ўжо так актыўна не займаецца сваёй даследчай працаю, не публікуецца і знаходзіцца ў высылцы у Шарашове, гэта сённяшні Пружанскі раён, вось каля самой Белавежскай пушчы, вядомая вельмі вёска з прыгожай некалі царквою, званіца засталася, таксама там могілкі прыгожыя, і там жа, дарэчы, магіла Міхала Баброўскага, аднаго з пачынальнікаў беларусазнаўства, сапраўды вартага ўвагі дзеяча айчыннай культуры, але найхутчэй пасля ўжо прыняцця ім праваслаўя спадзявацца на тое, што каталіцкая дэцызіяльная друкарня з імпрыматурам ад каталіцкага біскупа будзе выпускаць яго кнігу, то хутчэй за ўсё гэта так быць не можа. Але думка ў гэтым напрамку, яна нас падштурхоўвае да яшчэ аднаго назірання, што вельмі можа быць,
патрэба ў беларускіх казаннях і катэхізісах у 1830-е гады была звязаная з масавым пераходам колішніх уніятаў у каталіцтва, у рымскае каталіцтва. Мы ведаем, што адбываліся сур'ёзныя вельмі змены ў рэлігійным жыцці якраз у 1830-х годах, калі рыхтавалася ўжо ліквідацыя берасцейскай царкоўнай уніі, і з пункту гледжання Петербурга, сіноду і афіцыйных уладаў прадугледжвалася, што колішнія уніяты стануць будучымі праваслаўнымі. З гэтым не ўсе пагаджаліся, гэта факт на той момант, і мы ведаем проста каласальную колькасць колішніх уніятаў, якія перайшлі ў каталіцтва, хаця пераважная большасць, безумоўна, сталі праваслаўнымі. Вось. І ўнутры касцёла ўзнікла велічэзная колькасць вернікаў, якія раней хутчэй за ўсё у больш актыўным такім і шырокім фармаце выкарыстоўвалі беларускую мову. Мы маем мноства самых розных сведчанняў, ускосных і дакладных пра тое, што яшчэ ў 18 і ў 19 стагоддзях у уніяцкім асяроддзі сапраўды выкарыстоўвалася беларуская мова якраз у казаннях і ў катэхізацыі. І вось перыяд 1830-х гадоў падштурхоўвае нас да такіх сур'ёзных роздумаў. Можам згадаць, напрыклад, словы Максіма Гарэцкага, які адным з першых вывучаў гісторыю беларускай літаратуры, складаў першыя падручнікі па гісторыі беларускай літаратуры, хрэстаматыю, і вось ён пряма кажа пра, напрыклад, тое, што, працытую, палажэнне ў школе беларускай мовы было добрае толькі ў школах уніяцкіх, у праваслаўных жа брацкіх школах вучыліся ёй мала дзе, а часам дык забаранялі вучням гаварыць на лекцыях папросту, а вымагалі славянскай размовы. Уніяты, наадварот, мелі ў школах яе загрунтоўную. Віленская уніяцкая кангрэгацыя 1636 года на сваёй 15-й сесіі загадала, каб монахі мелі казанні па-беларуску. Вось жа трэ ім было вучыцца гэтай мовы ў школах. Насамрэч, тут Максім Гарэцкі шмат у чым, безумоўна, памыляецца, і асобнае навучанне беларускай мове ва уніяцкіх школах не адбывалася. Набажэнства, безумоўна, ва уніяцкіх храмах не ішло на беларускай мове, яно было толькі царкоўна-славянскае. Тым не менш, сапраўды, беларуская мова якраз у сельскім асяроддзі, дзе дамінавала уніяцкая царква, яно захоўвалася. Гэтаксама, як і сярод праваслаўных і сярод католікаў у сельскай мясцовасці. Але ў далейшым Максім Гарэцкі непасрэдна кажа, што гэта стала асабліва характэрным для 18 стагоддзя, калі пераважная большасць сялянаў на беларускіх землях, гэта аб'ектыўны факт, стала уніятамі ці была уніятамі. І вось зноў цытую, уніяцкія духаўнікі, хоць і дужа падпалі пад уплыў польскай мовы, цвёрда дзяржаліся мовы сваёй паствы, казанні казалі і навуку ў школах выкладалі па-беларуску. Прыблізна падобнае піша і Адам Станкевіч, калі вывучае гісторыю бытавання беларускай мовы ў касцёлах, і ў дадзеным выпадку цэлы шэраг прыкладаў ён прыводзіць, у тым ліку згадвае вось гэты рэлігійны гімн «О мой Божа, веру табе», як якраз такі знакаміты уніяцкі гімн. І для нас вось гэта таксама падказка. Мы бачым, што кніжачка, першае вось гэта наша беларускамоўнае выданне, завяршаецца гэтым рэлігійным гімнам «О мой Божа, веру табе», які большасцю даследчыкаў прымаецца якраз за гімн, які мае уніяцкае паходжанне і вельмі распаўсюджаны ва уніяцкім ранейшым асяроддзі. Гэта можа быць падказкаю для таго, каб шукаць карані гэтай кнігі у асяроддзі колішніх уніятаў, якія перайшлі ў касцёл. І сапраўды некаторыя такія знаходкі мы зрабілі. Ёсць вельмі цікавыя архіўныя дакументы у зборах маніцкіх у Літве, у Вільні, а таксама у акадэмічнай бібліятэцы ў Вільні узнікла у нас магчымасць папрацаваць з рукапісам, які завецца вельмі падобна на гэту кнігу. Рукапіс мае такі падзагаловак таксама па-польску. Круткі забранне хрысціянскай навукі для беларускіх весняков унітов
ну по-нашаму гэта кароткі збор хрысціянскай навукі для беларускіх сялян-уніятаў. І гэты рукапіс паводле і назвы і зместу сапраўды нагадвае дадзенае выданне. Але ў ім мы бачым, што гаворка ідзе пра беларускіх сялянаў, а не пра польска-рускую мову, і пра уніятаў, а не пра рымскіх католікаў. Вось гэта цікавае назіранне, і гэтыя знаходкі дазваляюць нам выказаць меркаванне, што, магчыма, аўтарам мог быць нехта з колішніх святароў уніяцкіх, якія перайшлі ў каталіцтва. Мы сёння дакладнага імені назваць не можам. Даследчыкі, паўтаруся, розныя назвы, да, і імёны ініцыятараў гэтага выдання называлі, і таго ж Клангевіча, як я сказаў, і Міхала Баброўскага, Ігната Даніловіча называюць таксама магчымым аўтарам, бо менавіта ён адным з першых адгукнуўся на выхад кнігі. Хутчэй за ўсё, менавіта ён з'яўляецца аўтарам артыкулаў, якія ў тым жа 1835 годзе выйшлі ў Пецярбургу, прычым адначасова і ў рускамоўным журнале Міністэрства народнага прасвящэння, і ў польскім тыгодніку петербургскім, і там, адпаведна, па-руску і па-польску была надрукаваная рэцэнзія, найверагодней Даніловіч быў яе аўтарам, дзе аналізуецца кніга. Прычым рэцэнзія называецца «Беларуская гаворка». Вось што цікава. І ў гэтай рэцэнзіі «Беларуская гаворка» аўтар непасрэдна кажа, што правільней мову было б называць не польска-рускай, а беларускай. І гэтак далей. Ён аналізуе змест кнігі, ён падказвае, што і па мове яна сапраўды цікавая, мова адрозніваецца і ад паўднёва-заходніх гаворак, прыблізна так, да, называецца там украінская мова, і ад мовы літоўскага статута, то бок ад старабеларускай, і, канешне, ад польскай мовы вельмі сур'ёзна мова адрозніваецца. І гэта такі новы крок у развіцці беларускага пісьменства, які мы маем і які ўзнік у каталіцкім асяроддзі. Гэта дазволіла некаторым даследчыкам сучасным таксама задумацца, ці не магла гэтая кніга вось быць падрыхтаваная самім Даніловічам, а потым ён зрабіў на яе ж аўтарэцэнзію самастойны і разбор уласнай працы. Найверагодней не. Сам Даніловіч на той час не звязаны быў з Вільняю. Пасля гучнай справы з Віленскім універсітэтам, пасля яго закрыцця ён ужо цалкам перабраўся у іншыя гарады, так бы мовіць. Яго актыўнасць далейшая звязана з Пецярбургам, Масквою, Кіевам і іншымі гарадамі, таму думаць, што ён непасрэдна рыхтаваў гэтую кнігу, мы упэўнена сёння не можам. Тым не менш, кніга ёсць. На жаль, яна захавалася, паўтаруся, ў адным экземпляры. Вы сёння вось маеце амаль што унікальную магчымасць з ёй пазнаёміцца, бо арыгінал захаваўся не ў Беларусі. І з беларускіх даследчыкаў амаль ніхто з ёю, на жаль, ужывую не працаваў, вельмі рэдка хто меў магчымасць трымаць яе ў руках. Вы адны з першых, вось перад кім адкрылася магчымасць на ўласныя вочы падзівіцца на першую кнігу, выдадзеную на нашай вось беларускай, сучаснай беларускай мове. Я думаю, што такія артефакты, такія помнікі нашага пісьменства павінны быць шырока вядомыя, шырока знаёмыя. Пра іх павінны казаць у школе, безумоўна. Ну, вось я не зусім уяўляю, каб, напрыклад, першую кнігу там на друкаваную на літоўскай, ці на нямецкай, ці на любой іншай мове, казахскай, не ведалі прадстаўнікі гэтых народаў. Беларусы, на жаль, не ведаюць першай кнігі, надрукаванай на вось сучаснай нашай мове, не на старажытнай, да, артадаксальнай, не на класічных царкоўнаславянскай, лацінскай, а на сваёй жывой роднай мове. Такія рэчы павінны быць. І што вельмі характэрна, і што трэба абазначыць, што сапраўды традыцыі беларускасці ў каталіцкім асяроддзі яны існавалі здаўна. Ёсць такія прыклады, такія пацверджанні ад старажытнасці, ад узнікнення кнігадрукавання на нашай зямлі і ажно да нашых, безумоўна, дзён. Таму вось такія пацверджанні традыцыйнасці выкарыстання беларускай мовы ў касцельным асяроддзі, яны мусяць быць вядомыя ў каталіцкім найперш асяроддзі. Самі каталікі павінны разумець, што
беларуская мова гэта не нейкая навацыя, якую вось мы сёння узамен там польскай ці нейкай іншай мове лацінскай, напрыклад, уводзім у практыку. Ні ў якім разе. Беларуская мова была жывой, нармальнай, прывычнай для мясцовага насельніцтва ад самай старажытнасці, безумоўна. І катэхізацыя, і навучанне, і прамовы, безумоўна, гучалі ў тым ліку і па-беларуску да мясцовага насельніцтва ва ўсе часы. На жаль, вось такіх дакладных матэрыяльных пацвярджэнняў не так багата, і таму тым больш мы іх павінны ведаць, цаніць і захоўваць. Гэта кніга сёння захоўваецца ў адзіным экземпляры ў бібліятэцы Віленскага універсітэта, недалёка ад Мінска, менш 200 кіламетраў, але, на жаль, так проста сёння беларусам яе не пабачыць. Вось таму давайце хаця б вось віртуальна пазнаёмімся з гэтым цудоўным выданнем і будзем памятаць пра традыцыі нашых продкаў і захоўваць іх, захоўваць беларускае слова ў нашым рэлігійным жыцці. Дзякуй і да новых сустрэч. Сакрэты кніжных рарытэтаў. Аўтарскі праект Алеся Сушы пра скарбы хрысціянскай літаратуры і не толькі.